Увесь свет сочыць за трагічнымі падзеямі ў Афганістане. Там ісламскія фундаменталісты, талібы, скарысталіся вывадам войскаў ЗША і саюзнікаў і практычна імгненна захапілі ўладу. Але адкуль узяліся гэтыя талібы? Чаму яны змаглі ўсё захапіць? І як афганскі крызіс адаб'ецца на Беларусі і беларусах? Вітаю, шановное гаспадарства, з вами Ярослав Стешык, а на Белсаце праграма «Глобальнае пытанне». Па ўсіх каналах паказваюць хаос і цісканіну ў аэрапорце Кабулу. Людзі спрабуюць уцячы з афганскай сталіцы, якая апошняй здалася талібам. Радзей паказваюць арганізаваную эвакуацыю афганцаў. У Еўропу і Амерыку вылятаюць прадстаўнікі зрынутай адміністрацыі, працаўнікі амбасадаў дэмакратычных краінаў, перакладчыкі і ўсе, хто дапамагаў войскам саюзнікаў апошнія 20 гадоў. Для іх Талібан азначае смерць. Вторая категория – это те представители бизнеса, которые выигрывали подряды, которые заработали немалые состояния на операции ISAF, которая длилась все эти 20 лет. Только по официальным данным Держдепа американского, Америка потратила на эту операцию $1 триллион. Таксама пад пагрозай працаўнікі дэмакратычных структураў і арганізацыяў, неісламісцкія журналісты, афганская інтэлігенцыя. Расійская амбасада ў Кабуле не эвакуяваная. Афіцыйная пазіцыя Крамля цяпер такая: талібы добрыя партнёры, а тэрарызм быў пры папярэдняй уладзе, бо тады на вуліцах гучалі выбухі. Праўда, расійскія дыпламаты не ўдакладняюць, хто гэтыя бомбы ўзрываў. Теперь мы находимся под охраной талибов. Довольно большой отряд. Позитивное впечатление произвел. Адекватные люди очень. Хорошо вооруженные. Калі на хвалі поспеху талібы не спыняцца, а заатакуюць суседзяў, улады Беларусі могуць паслаць вайскоўцаў абараняць Таджикістан, як саюзніка па АДКБ, Арганізацыі дамовы калектыўнай бяспекі. Калі там будуць задзейнічаныя расійскія вайскоўцы, то нельга выключаць тое, што Лукашенко зрабіць жэст такой падтрымкі Расіі і конт у межах АДКБ направіць беларускі вайсковы кантынгент. У рэгіёне ўжо ёсць міграцыйны крызіс. У першую чаргу гэта, канешне, тычыцца паўночных суседзяў Афганістана. Гэта у першую чаргу Таджикістан, гэта Узбекістан. Вось яны, канешне, адчуюць гэты ціск з боку сваіх, скажем так, аднаплеменнікаў, якія пражываюць на тэрыторыі Афганістану. Але хваля міграцыі зачэпіць і нас. Фазель Рахман Ар'яхель кажа, што ён былы афганскі салдат і ўцёк ад наступу Талібану. Цяпер жыве ў былой школе ў літоўскіх Казіцішках, пераробленай на лагер для мігрантаў. Гэта зусім недалёка ад Браслаўскіх азёраў. Прабіраўся ў Еўразвяз праз Беларусь. Я ўцёк разам з дзецьмі, бо мне пагражалі. Мяне папярэджвалі, каб я сышоў са службы, далучыўся да талібаў. Яны забілі майго старэечнага брата ды іншых чальцоў сям'і, таму я з'ехаў з дому. Ад Беларусі да Афганістану 3000 кіламетраў. Але ў нашых дварах гадамі гучалі сумныя песні пад гітару пра Кандагар, душманаў, цынкавую труну і тую дзяўчыну, якая не дачакалася салдата. Беларусы былі ў Афганістане 9 гадоў, як савецкія салдаты. Забівалі і паміралі на чужой вайне. Афганскую вайну прайшлі 30 000 беларусаў, 771 там і загінуў. Да камуністычнага перавароту і ўводу савецкіх войскаў у 79 годзе Афганістан быў адной з самых свабодных дзяржаваў Цэнтральнай Азіі, са свабоднай прэсай, выбарчым правам жанчын, парламентам, а Савецкі Саюз пакінуў пасля сябе выпаленую зямлю. Пасля вываду савецкага кантынгента у Афганістане пачалася грамадзянская вайна, і пры падтрымцы Пакістану перамаглі талібы. Даслоўна гэта значыць студэнты мусульманскай семінарыі. Яны кіравалі з 96 да 2001 года. Падчас мінулага праўлення Талібану мы з мамай пайшлі купіць марозіва. Я бачыла, як талібы білі маю маці, бо яна адкрыла свой твар на пару хвілінаў. Сёння нас чакаюць тыя самыя чорныя дні. У час мінулага кіравання талібы забаранілі любую веру акрамя ісламу, разбуралі неісламскую гістарычную спадчыну Афганістану, забаранілі музыку, адцякалі рукі і ногі за крадзеж, праводзілі масавыя забойствы за парушэнне законаў. Жанчынам забаранілі не толькі працаваць і вучыцца, але і выходзіць на вуліцу не ў бурцы і без сваякоў мужчынаў. Часам гэта азначала галодную смерць.
Талібан, у прынцыпе, не змяніў сваіх палітычных ідэалагічных установак. Па сутнасці, гэта правильно тое, што называецца тэрарыстычная арганізацыя. Мы бачым па паведамленнях з Афганістану, што зноў там уводзіцца сістэма шарыяту па ўсіх гарадах. Зноў мы бачым дыскрымінацыю шматлікіх групаў грамадства. Калі Талібан даў прытулак арабскім тэрарыстам з Аль-Каіды і Асаму Бін Ладену, пасля тэракту 11 верасня войскі з ЗША і саюзнікаў імгненна знішчылі Ісламскі Эмірат Афганістан. Мы далі бітву ворагу. Мы змяншаем тэрарыстычную пагрозу для ўсяго свету. Але не знішчылі ідэю. Талібан выжыў у супрацы з Аль-Каідай і так званай ісламскай дзяржавай. 20 лет назад, когда, собственно, силы коалиции вошли в Афганистан, да, действительно, Талибан был низвергнут как правящая структура, которая тогда, в общем-то, владела властью в Афганистане, перегруппировалась, скажем так, ушла в оппозицию, в жесткую оппозицию, и на сегодня просто, как это бывает, оппозиция стала властью. І гэтая ўлада вяртае старыя звычкі. Пара дзяўчынак ехала дадому з навучальнага цэнтру. Дарогаю іх спынілі і пабілі талібы за тое, што яны абулі адкрытыя сандалі. Талібы сказалі, што дзяўчынкі носяць іх, каб спакушаць маладых мужчынаў. Я загадзя папрасіла прабачэння ў сваіх сяброў за ўсё мінулае, бо калі прыйдзе Талібан, то нас усіх заб'юць. Афіцыйна талібы прыкідваюцца больш цярплівымі, даюць уцячы частцы афганцаў, разважаюць пра перамоўныя працэсы і магчымасць стварэння шырокага ўраду, выключна з палітычнымі мэтамі. Яны разумеюць, што статус краіны-ізгоя не дасць ім замацавацца ў кароткатэрміновай перспектыве. Яны б хацелі гэтага пазбегнуць, прынамсі зараз. А таму, магчыма, мы можам пабачым нейкую эвалюцыю Талібана у бок такога менш рэпрэсіўнага рэжыму, як усталяваўся ў Іране. Яшчэ летась Дональд Трамп падпісаў пагадненне з талібамі аб абмежаванні баявых дзеянняў, а сёлета Джо Байден пачаў вывад амерыканскіх войскаў, каб перадаць усю ўладу афганскай адміністрацыі, на якую выдалі гіганцкія грошы – $4,5 мільярды на год. Афганскае войска мае 300 тысяч вайскоўцаў, добра экіпаваных, як у любой арміі ў свеце, і авіяцыю, супраць Талібану, якого 275 тысячаў. Але афганскае войска на справе аказалася слабым і карумпаваным, як і ўся афганская ўлада. Камандзіры атрымлівалі грошы за мёртвыя душы няісных салдатаў. Зброя і тэхніка саюзнікаў ляжала на складах і цяпер дасталася талібам. А Талібан меў моцную прапаганду і цяпер перамовамі і грашыма пераманіў на свой бок большасць старой адміністрацыі. Либо ты каким-то образом договариваешься с талибами, и у тебя остается право на какие-то преференции, которые были до их прихода, если мы говорим об элитах, да? Либо чемодан, вокзал, вот как генерал Дустум, он с утра, позавчера, рассказывал о том, что он будет стоять до конца, а уже вечером он был в Узбекистане. Джо Байден бароніць свой выбар так. Аль-Каіду разбілі, а будаваць Афганістан за кошт ЗША бясконца немагчыма. І ніколі не было добрага моманту, каб вывесці адтуль войскі. Афганскія палітыкі здаліся і ўцяклі за мяжу. Афганскія войскі распаліся, часам без спробы змагацца. Падзеі мінулага тыдня паказалі, што спыненне вайсковага ўмяшання ЗША ў Афганістане цяпер было правільным рашэннем. Амерыканскія вайскоўцы не могуць і не мусяць ваяваць і паміраць у вайне, у якой афганскія сілы не хочуць ваяваць за сябе саміх. Гэта відавочная параза спробы вайсковым чынам усталяваць дэмакратычныя заходнія інстытуцыі ў краіне, якая шмат у чым не падрыхтавана. Вашынгтон будзе актыўна дзейнічаць у міжнароднай палітыцы, але цяпер больш тонкімі метадамі, тлумачыць Андрэй Ягораў. Падзеі ў Афганістане адцягнуць увагу ад Беларусі, але толькі часткова. І санкцыяў ЗША, Канады, Вялікай Брытаніі і Еўразвязу супраць Лукашэнкі афганская праблема не адменіць.
Палітычныя рашэнні адносна санкцыяў прынятыя, падпісаныя і спушчаныя на тэхнічны ўзровень. То бок гэты цягнік ужо немагчыма спыніць амаль нічым, акрамя дзеянняў беларускіх уладаў. Гэта значыць спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітвязняў і зрабіць хоць які крок да дыялогу з грамадствам. У нас ёсць свае талібы, людзі ў масках з аўтаматамі, якія забараняюць жанчынам выходзіць на вуліцы і могуць жорстка расправіцца за колер адзення, кветкі ў руках ці няправільныя для іх песні. І гэтая ўлада сілавікоў таксама стала балявой кропкай міжнароднай палітыкі. Але мы маем перавагу. Беларусь месціцца ў цэнтры Еўропы, і нашае грамадства паказала, што не хоча жыць у атмасферы страху і гвалту. Што будзе далей, залежыць перадусім ад саміх беларусаў. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся роўна праз тыдзень. Абмяркуем глобальнае пытанне.